У телестудии «Радио Свобода» вас витает Вячеслав Ракицкий. Архаичная обрадовая песня и актуальная электронная музыка. Помеж ими стагодди. Але у сучасном свете, сучасной культуры яны знайшли одно другого, пяшчотно покахаліся и захучали в унисон. Легко, прыгожа, зачаравана, разумна. Гэта і ёсць праект электроннай музыкі з беларускімі каранямі «Шума». Музыкі толькі што запісалі новую кружэлку, і з гэтай нагоды госцей «Свабоды» сёння Руся, салістка гурту. Мы распачынаем нашу размову, Руся, з кампазіцыі «Вецярок вея», знову ваша альбома «Жніво». Дарэчы, чаму «Жніво»? Якое «Жніво»? У звязку з чым? Гэта метафара ці нешта вельмі канкрэтнае для вас? Для нас гэта вельмі канкрэтная метафара, Слава. Справа ў тым, што з-за розных прычын мы вельмі доўга гэты альбом пісалі, рабілі, вось урэшце ён ужо гатовы, і мы пажынаем вынікі. Таму мы вось вагаліся, думалі, можа назваць яго «Дзіва», бо гэта нешта дзіўнае ў сучаснай беларускай культуры. Так, менавіта вось такое спалучэнне. Дзіва-спявачка, можна там сваё эго палашчыць, ці «Жніво». Але вырашылі, што няхай будзе «Жніво», сапраўды гэта такі вынік нашай плённай працы, і вельмі прыгожа, дарэчы, гэта выглядае на лацініцы. Вось я вельмі люблю гэтую нашу беларускую лацініцу. Вы сказалі, вынік, пэўны вынік вашай працы. Такім чынам вы як бы падсумоўваеце свае папярэднія творчыя пошукі. Ці маніфестуеце нейкі новы пачатак? Чым здзіўляць, карацей кажучы, вы будзеце ў гэтым дыску? Здзіўляць мы будзем вось чым. Па-першае, над гэтым дыскам працавалі два прадусары, у якіх крыху рознае стаўленне да эстэтыкі гуку. Адзін, напрыклад, Алексі Скорпіо, ён любіць даркавы настрой, у яго такія міфічныя, містычныя гукавыя прасторы, ты проста заплюшваеш вочы і паляцеў. Нік Чорны, другі прадусар, ён такі жвавы хлопец, ён дзёрзкі, наглаваты, можа там праўду ў вочы хуценька сказаць. І у яго гэта адчуваецца ў стылі, у яго больш танцевальная музыка, там мало такого саунд-дизайну размашистого, але наадварот такая пружинка, что аж на одном месте свербить, так хочется танчить. То есть это крок наперед некий у вас? Это, по-перше, это подсумование вось нашей долгой, такой тягомотной працы, бо тут на Беларуси, на жаль, вельми тяжко музыку створать хутка, як это робится у інших краинах. Где диск створается, до речи? Дыск ствараецца, ён не ствараецца, ён запісаны ў кампутару, бо гэта электронная музыка, там няма жывых інструментаў, частка некіх жывых інструментаў ёсць, але яна вельмі маленькая. Збольшага гэта такі digital composing, усё робіцца ў кампутары. І мы будзем выдавацца на расійскім лейблі Kitama Records, які займаюцца менавіта дыгітальным рынкам. То бок на адмысловых сайтах можна прыйсці і за грошы сцягнуць файлы ў любым фармаце. А для каго ён ствараецца? Для беларусаў ці ўсё ж для еўрапейскага рынка? Таму што апошнім часам вашы кампазіцыі і на ратацыях еўрапейскіх радыёстанцыях, і на захадзе, а ў Беларусі не вельмі чутно. Перш за ўсё для беларусаў, для сваіх любіменькіх і родных. Таму што вельмі мала людзей цікавяцца архаічным кампанентам традыцыйнай культурнай традыцыйнай культурай Беларусі.
І цяпер ёсць відавочны інтарэс да клубнай культуры, да электроннай музыкі. І нашая звыш мэта была вось узяць гэтую традыцыю, якая лежыць забытая ў музеі і якую да якой дакранаюцца толькі там людзі, якія адмыслова займаюцца гэтым. Узяць гэтую культуру, апрануць яе ў сучаснае адзенне, зрабіць яе клубнай і вывесці да новага пакалення слухачоў. Зразумела. А калі з'явілася асабіста ў вас цікавасць да беларускай архаічнай музыкі і адразу ж, як вы зразумелі, што архаічная музыка можа загучаць у спалучэнні з музыкай электроннай і стаць клубнай, нават як вы гаворыце? Ну гэта была рызыка, такі эксперымент. Гэта таксама адна з прычынаў, чаму так доўга пісаўся гэты альбом, бо сапраўды вельмі цяжка знайсці гарманічнае спалучэнне. Бо часам бярэш песню архаічную, яна прыгожа гучыць, класная, спяваецца прыемна, але пераводзіш у музыку і, блін, нешта не тое. Ну, некі там Іван Купала атрымоўваецца. Ну, такая папсня, карацей, не тое, што трэба. А вы, скажыце, выкарыстоўваеце ў сваіх музычных пошуках ўжо раней запісаныя беларускімі фалькларыстамі, этнографамі, ці запісваеце і самі яшчэ? Па-рознаму. На жаль, цяпер ужо вельмі мала засталося жанчын, якія спяваюць архаічныя спевы. Цяпер вось на вершыню хіт-парадаў у экспедыцыю выходзіць так званы вясковы шансон. Тыпу там «Вася ў дзярэўню прыехаў». І вось бабуля спявае і верыць, што гэта архаіка. Вельмі ўжо мала засталося носьбітаў гэтай культуры. Таму мы часам робім экспедыцыі не дзеля пошуку новых песняў. Гэта, мне падаецца, гэта ўжо немагчыма. А дзеля таго, каб прасякнуцца гэтай атмасферы, пастасавацца з бабулямі, там, адчуць прыроду гэтых спеваў, разам з імі паспяваць. Якія рэгіёны вас найбольш цікавіць у Беларусі? Палесе, таму што гэта такое драматычнае спяванне, твёрдая фанетыка, блізкая да украінскай мовы, і там заўсёды вельмі чулівыя гісторыі. Я абажаю мінорную музыку, вось лічныя драмы, асабістыя драмы чалавечыя. Мне цікавіць такі рэгіён. Але збольшага мы выкарыстоўваем таксама і запісы нашых папярэдніх даследчыкаў, якія займаюцца гэтым як навукоўцы. Вось, нешта шукаем у кніжках, нехта там дасылае, напрыклад, не так даўно адзін мой знаёмы з Індыі даслаў мне скан кніжкі, якая напісаная яшчэ «С'єрь і яць» на такой старой расійскай мове, дзе былі экспедыцыі на Гомельшчыну. Ён кажа, во, гэта ж твая радзіма, давай табе дашлю. Там ноты, тэксты, вось цяпер там корпаемся, шукаем што-небудзь цікавае. Ну, а зараз давайте разам паглядзім фрагмент з вашай экспедыцыі ў зусім іншы рэгіён, на паўночны захад Беларусі, так. У Друю. Аўдыяльная экспедыцыя была ў нас. Добра, глядзім. А што ў Друі шукалі вы? Чаму запіс зроблены ў касцёле? Гэта пошук ужо не толькі нейка аўтэнтычнага спеву, а, як я разумею, яшчэ нейкія акустыкі, спецыфічнага гучання, не? Так, наш адзін з удзельнікаў шумы,
Лёша Будько, які займаецца вось клавішнымі, на кантрабасе ён грае, выдатны музыка, дарэчы. Ён каталік, і ён распавёў, што ведаеш, Руся, ёсць такое класнае месца ў Друі, там касцёл, там выдатная акустыка, вось заходзіш проста, там бярэш ноту і ўсё спявае. Мы звязаліся з отцом Сергеем, які з'яўляецца кіраўніком гэтага касцёлу. Ён нам даверыўся, выслухаў нашую просьбу, што мы палюем за акустыкай. Я кажу, што вы дазволіце паганскія песні ў касцёле спяваць? Ён кажа, вам дакладна дазволю, вось ключы, працуйце. І мы на ўсю ноч там закрыліся і спявалі спевы беларускія, вось абмацвалі гэтую акустыку, фрагменты вы толькі што чулі, вось дакладна палявалі за гукам. І сапраўды там было так прыемна спяваць. Неверагоднае нешта. Мы хацелі працягнуць гэтую практыку, ездзіць па розных касцёлах, запісваць фрагменты спеваў і глядзець, як акустычна яны па-рознаму афарбоўваюцца. Можа, крыху я зараз на пару хвілін назад вярнуся да нашай размовы, але раптам мне ўзнікла пытанне і такая асацыяцыя. Мяне цікавіць само гучанне. Гучанне, мелодыка, танальнасць, выкананне беларускіх абрадавых архаічных песняў. Наколькі мы сёння, сучасныя людзі, можам зразумець сапраўдную аўтэнтыку? Я да чаго? У мяне ёсць сябра на Кіпры, кіпрскі актор, рэжысёр, які займаецца вучэннем голасу актораў у старажытна-грэцкім тэатры. Сучаснае вымаўленне грэцкіх актораў зусім іншае, чым тады. І ён прыехаў у Менск і паказаў у Менску свой спектакль. Гэта ўражвала, гэта зусім іншая тэмбр, танальнасць. Наколькі вашы спевы, тое, што сёння робяць беларускія выканаўцы ў жанры этна, напрыклад, адпавядае аўтэнтыцы архаічнага старажытна-беларускага спеву. Бачце, якое доўгае пытанне. Гэта выдатнае пытанне, Слава. Справа ў тым, што ў нас няма крыніцы, дзе б мы дакладна пачулі, як архаічныя спевы выконваліся. Таму гэта інтуітыўнае спяванне. Калі вы адчуваеце, што ў вас там дрыжыкі пацелі, што нешта распірае ажно ў грудзях, калі вы чуеце этнічную спявачку, вот гэта трохгалосце ваша, значыць, усё спявае. Так. Але што тычыцца шумы, мы адмыслова мяняем манеру спявання. Напрыклад, вось у аўтэнтыкі прынята спяваць такім голасам адкрытым, тыпу там «Де горело купаяло». Мы не можам гэтага дазволіць у клубнай музыцы, бо гэта адштурховае сучаснага слухача. Ужо перцэпцыя гуку змянілася. І гэта ж самае вы заспіваеце зараз. Тое ж самае мы спяваем мякка. «Де горело купаяло на гаре». Всё, нашаптаў, мякенька спеў. Культурныя коды спрацоўваюць, як ні круці. Чалавек слухае аўтэнтыку, ён пачынае хвалявацца, бо гэта сапраўды карнявыя, глыбінныя коды, якія прапісаныя менавіта ў мелодыцы. У тым, як змяняюцца ноткі. І ў гэтым звязку ўзнікае тут жа пытанне. Дык ваш праект камерцыйны, калі вы адкідваеце тое і арыентуецеся на клубную публіку, ці даследчы, ці асветніцкі. Дзеля чаго вы ствараеце гэтую музыку і чаму гэта праект і не гурт? І ўжо адразу задаю пытанне, то ж забудуш. Чаму шума? Так, давайте па чарзе. Шума. Ну, мы жартуем, што гэта Шукюрова Марына. Ну, тыпу так, Шукюрова Марына, гэта ёсць Руся. Так. Ці, напрыклад, калі сабраліся ў першыню, мы каб намацаць гэты стыль, была Шукюрова, Максімкаў і Алексей. Тры чалавекі. Ну, такое супадзенне. Але шума, перш-наперш, гэта шум. Гэта нейкае шумавае акустычнае аздабленне. І гэта таксама шум медыйны вакол самога праекта, бо дагэтуль ідзе шум, што «А, што яны робяць? О, там кранулі нашу традыцыю, ці клубная музыка не тая». Заўсёды ёсць нейкі рэзананс. Вакол гэтага праекту ёсць заўсёды шумок. Дык камерцыйны, асветніцкі, даследніцкі. Зараз. І насамрэч шума паходзіць ад палескага слова «шамярэць», «шумець». І вельмі прыгожая фанетыка такая. Шума, шумець, шамярэць. Мы шумім. А шумім мы з нагоды культурні... А шумім мы з нагоды культурна-асветніцкай працы. Мы ўсе будзем вельмі шчаслівыя, калі гэта дасць нейкі там фінансавы прыбытак і нейкія там затраты нашы акупяцца і вернуцца, але тым не менш звыш ідэя гэтага праекту была менавіта ў тым, каб павярнуць беларусаў тварам да сваёй карнявой культуры, паказаць, што гэта не проста бабуліны спевы, чамусьці ў многіх гэта выклікае такое адтаржэнне, кажуць. А ці кожны можа слухаць вось гэтую вашу музыку і ці абавязкова пэўная падрыхтаванасць для таго, каб прыйсці
Падрыхтаванасць трэба мець, калі ты прыходзіш упершыню слухаць архаічныя спевы, бо гэта цяжка. Некаторыя людзі пужаюцца насамрэч. Яны, ну, стаяць там тры дзеўкі галосяць у адкрытыя глоткі незразумелыя словы, людзей гэта пужаюць. І наадварот, глыбока крана, нехта плача, там нехта, а, нешта сваё такое перажывае. І вы можаце завесці клуб, і ён затанчыць разам з вамі. Так, вось, напрыклад, у Гомелі мы рабілі канцэрт Шума Войсэс, проста архаічныя спевы з дзеўкамі трох галосі. Клуб там танчыў, нібыта гэта быў рэп-канцэрт, бо людзі поймали гру гэтых песен, і там ужо с нами речитативы ледзь не пускалі. А што тычыцца клубнай аўдыторыі, то яны вельмі лёгка гэта прымаюць, менавіта таму, што мы змянілі вакальную манеру. Каб не дзікімі галасамі спяваць, а вельмі лагодна, пяшчотна. І людзі тады абапіраюцца на мелодыку, на само гукавае здабленне, на аранжыроўку электронную, і гэта вельмі, ну, камфортна ім слухаць. І, напэўна, апошняе, Руся, пытанне, што вам асабіста? Марыні, Русі, аддае стварэнне такой музыкі, даследніцтва беларускай той культуры даўній, адаптацыя да сучаснай клубнай, скажам так, культуры. Навошта вам гэта, калі гэта, скажам, не дае вам ніякіх грошай? Моя сям'я таксама часам пытаецца, навошта. Справа ў тым, што на вяршыні маёй піраміды Маслоў стаіць самаактуалізацыя і самарэалізацыя. Мне сапраўды гэта вельмі цікава рабіць. Калі я спяваю, калі я стаю на сцэне, я адчуваю вось проста гэтую моц і глыбіню бабуліных спеваў, традыцыйнай культуры. Мяне ажно раздзірае. Я самая шчаслівая жанчына ў гэтыя моманты. І я проста не маю моцы сябе гэтага пазбавіць. Окенечко, мне ж падатенька видненей.